Жанчыну атачэння Лукашэнкі падрыхтавалі яму вельмі непрыемны сюрпрыз. Не абышлося без рукі Крамля. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Белорусский народ, не жалея, тратит на нас деньги. Што грандыёзнага галоўнакамандуючы паабяцаў сілавікам за наш кошт. Намекали ли вам когда-то, что вы получили свою должность только благодаря фамилии? А Бельская выбівае крэсла пад міністрам аховы здароўя. Чаго чакаць пацыентам? У Крамлі вызначылі, што рабіць з Лукашэнкам. За то, чтобы был другой человек, в душе... Женщина. Новая трыя – рэальная пагроза для таго, хто ніяк не сыдзе. Найлепшы падарунак на 8 сакавіка. Невялікі кошт, але вялікая асалода для жанчыны. У год жанчыны 8 сакавіка мае быць асаблівы. Кветкі і шампанскае – неад'емныя атрыбуты свята. Былі яны і на ўрачыстым прыёме, які зладзіў Лукашенко. Там ён дарыў шыкоўныя букеты, але не жанчынам, а мужикам. Все знают, что я очень люблю цветы. У меня огромное количество цветов. Я говорю, давайте эти цветы, пока они живые, мы их разделим, все в вазочки, в корзиночки. Ну и раздаем. Ну пропадет же, жалко же. По-белорусски жалко. Поэтому главное, это, конечно, цветы, вино. Што любіць галоўнакамандуючы, тым і людзей у пагонах радуе. Вайскоўцам, міліцыянтам і спецслужбістам даў у адну руку кветкі, у другую – келіх з шампанскім. На іхных тварах усё было напісана. За вас. Ад гэтых красаўцаў залежыць, будзе дыктатар сядзець у прэзідэнцкім фатэлі ці не. Возлагает на нас еще больше ответственности. Таму ён даў ім у падарунак яшчэ нешта каштоўнае – абяцанне. Обеспечение ваших тылов, ваших семей. Квартирный вопрос. Это огромные деньги. Тыл мужчын з кветкамі палкоўнік паабяцаў забяспечыць як мага хутчэй. В течение ближайших пару лет мы полностью решим этот вопрос. Белорусский народ, не жалея, тратит на нас деньги. Дыктатару не шкада нашых грошай для сілавікоў. Дае ім і будзе даваць. А што вы думаеце, ці сапраўды беларусы без шкадавання гатовыя траціць сродкі на кватэры для мужикоў з кветкамі? Пішыце нам пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф, ды пастаўце нам, калі ласка, лайк. Жанчынам сваім Лукашенко таксама дарыць кветкі і дае абяцанні. Адной з іх паабяцаў міністэрскі фатэль у найважнейшым для кожнага з нас ведомстве. Как говорят, слабая, сильная часть нашего общества, женщины, но и мужики, хорошо на это отреагировали. На нашых вачах разгортваецца двубой. Каго б вы думалі? Мамы кулі і міністр аховы здароўя. Ірына Бельская, некалі мілая блондынка, гатовая дапамагчы кожнаму, цяпер ператварылася ў бой-бабу, якой рэальна баяцца. На Гомельшчыне яна ўчыніла разнос лекарам, пасля якога адзін з іх апынуўся ў шпіталі, дзе і памёр ад інсульту. Нядаўна яна мелася наведаць з інспекцыі віцебскі шпіталь хуткай дапамогі, але напярэдадні візіту там адбыўся дзіўны патоп. Медыкі кажуць, што страты вялікія і шмат дарагой тэхнікі ўжо не аднавіць. А значыць, Бельскай паказваць няма чаго, і яна не паехала. Такую адмазку двойчы не выкарыстаеш, таму ў медычным асяроддзі краіны неспакойна. Хвалявацца мог бы і цяперашні міністр аховы здароўя Александр Хаджаев. Але ён, як належыць псіхіятру і патолага-анатаму, захоўвае спакой, прынамсі вонкавы. Это тот богатый опыт, который в повседневной моей работе дает мне возможность чувствовать себя уверенно. Дадае ўпэўненасці Хаджаеву і ягоны бацька, які 15 гадоў таму працаваў першым намеснікам міністра аховы здароўя, а пазней чамусьці з'ехаў у Расію кіраваць шпіталем. Намекали ли вам когда-то, что вы получили свою должность только благодаря фамилии? Я стараюсь идти самостоятельно с поддержкой, которая заключается в том опыте, который передал мне отец. Але гэты досвед у любым выпадку меншы, чым той, што перадала Бельскай яе маці, калі працавала міністрам аховы здароўя. Людміла Пастаялка ў міністэрстве пабудавала жорсткую вертыкаль. Медычныя установы самі не маглі прымаць рашэнняў. Яна пачала зачышчаць і навукова-даследчыя інстытуты. Ды пасадзейнічала звальненню рэктара БДУ Александра Казуліна, які пазней змагаўся з узурпатарам за прэзідэнцкі фатэль. Паўплывала яна і на лёс цяперашняга міністра, размеркавала яго ў морг. Уважаемый министр здравоохранения Пастаялка Людмила Андреевна,
наверное, за 30 секунд сказала мне, где я буду работать. Я пошел работать патологоанатомом. Цяпер на ягоны лёс спрабуе паўплываць Абельская, якая ўжо паўгода правярае працу медустановаў. І ўсе яны чамусьці горшыя, чым прэзідэнцкі шпіталь, якім кіруе яна сама. Жорсткая крытыка, можно сказать, на прасткі доходит до диктатора. Количество жалоб, к сожалению, не так уменьшается, как нам бы тоже этого хотелось. Абельская разгарнула бурную дзейнасць і бітву без правілаў не выпадкова. Яна, як набліжана да цела лекар, лепш за ўсіх ведае, што тату Колі засталося няшмат, а таму трэба пры ім паспець заняць міністэрскі фатэль, бо пасля ягонага сыходу такі шанец у яе наўрад ці з'явіцца. Як вы лічыце, ці будзе Ірына Абельская добрай міністаркай аховы здароўя? Пішыце ў каментарах, калі для вас гэта бяспечна. Не толькі Абельская бачыць, але і ў Крамлі таксама пабачылі, што Лукашенка ледзь ногі цягне. Цела страшна цякае, і гаворыць ён з задышкаю. Праблемы з сэрцам. У Маскве не сталі хаваць і паказалі яго беларусам без фільтраў. У вярхах ізноў заварушыліся. Трэба пільна вызначацца з новай кандыдатураю. Хто замест дагэтуль нязменнага? Был бы рад, если бы нашлась такая женщина, которая могла бы быть сейчас президентом. Але на думку узурпатара ва ўсёй Беларусі такой жанчыны няма. Нават найлепшыя з найлепшых, якія працуюць побач з ім, не вартыя такой пасады. А не дай бог Качанов. Это все. Наталі Івановне 65 гадоў. Ёй бы пра пенсію думаць. Але яна не можа проста так сысці, не адпомсціўшы Лукашэнку за шматгадовыя прыніжэнні. Паспеў ён пакрыўдзіць і маладзейшых. Ганну Канапацкую двойчы выкарыстаў і прынізіў, прыпісаўшы ёй на прэзідэнцкіх выбарах 20 і 25 гадоў ганебныя адсоткі. Вы сами не раз нам говорили, что будет ведь и другой человек на этом посту. Неважно, будет это мужчина или женщина, что предпочтительней. Что мы должны начать делать, пока еще есть время? Канапацкая трэці раз спадзяецца паспрабаваць выйграць у Шулера. Ты сегодня за то, чтобы был другой человек. Женщина. Да, и женщина даже, и прочее. У 25-м годзе на прэзідэнцкі фатэль прэтэндавала перспектыўная і па-сапраўднаму жалезная ледзі. Але яе папрасілі зняцца з выбараў з заклікам аб'яднацца вакол незмяняемага. Ты не спеши думать, что женщина это вот все. А Чемоданова? А Конопатская? То же самое. Насамрэч не тое ж самае. Вольга Чемоданова паводле звання палкоўнік, Лукашенко толькі падпалкоўнік. Яна кіраўніца самай вялікай у Беларусі партыі. А яшчэ яна, як і павінна належаць прэзідэнту, дасканала валодае беларускай мовай і прачытала ўсіх нашых класікаў. Ды і з яе біяграфіі можна пісаць кнігі. Вольга Чемоданова ў дзявоцтве Прыстрам нарадзілася ў 77-м годзе ў астрашыцкім гарадку пад Менскам, дзе цяпер улюбёная лукашэнкаўская рэзідэнцыя. Тата камбайнёр, будучы ў канкурэнтку Рыгоровича, навучыў усяму, што трэба. Вместе с ними и картошку садила, и бураки полола, и коров пасла, и лошадей загоняла вместе с ними. Сама яна навучылася заваёваць любоў тых, хто падтрымлівае бацьку. Бабушки соберутся вечером на скамейке, я приду на улицу, а они обсуждают что? Как я весь дом убрала, все повымывала, дворы повыметала, и я такая маленькая, так много работы сделала. Як і Лукашенка, яна абрала педагагічную спецыяльнасць, але ў адрозненне ад яго паступіла ў сталічную вучэльню, у БДУ, на настаўніцу беларускай мовы. Ольга Чемоданова могла стать преподавателем белорусского языка и литературы, да? Легко могла стать. Да. Але ў вёску па размеркаванні яна не паехала. Я закончила университет и приняла решение, что как-то в силу моего характера не учительское дело мое. У Менску яна пазнаёмілася з маладым міліцыянтам Дзянісам Чемодановым і таксама захацела працаваць у міліцыі. Але там ёй казалі тое, што цяпер Лукашенко кажа. Сразу вопрос гендера. Вы женщина, а у нас в основном мужчина, а вы вот тут сейчас не справитесь, и началось. Але Вольга дамаглася цёплага месца ў бараўлянскім аддзеле і замуж выйшла за Чемоданова. А пасля яна стала тварам і голасам усяго Міністэрства ўнутраных справаў, прэс-сакратаром. Чемоданиха пошла, хуй настала в уши министру. Неўзабаве кампанію гэтых грубых мужчын яна памяняла на жаночую, узначаліла Менскую арганізацыю Саюзу жанчын, а таксама стала галоўным ідэолагам сталіцы.
Пасля правільных паводзінаў на апошніх прэзідэнцкіх выбарах ёй далі адчуліць Белую Русь. В этом году мы перешагнули рубеж в 80 тысяч мотивированных и активных членов. Мы настоящая сила. Да гэтай сілы Чамаданова вырашыла яшчэ дадаць актыўнасці. Мы гордимся созданием молодежного движения «Искра». Эти молодые люди – будущее Беларуси. Они полны энергии и идей, готовы к действиям и реальным делам. А значыць, да падтрымання сваёй лідаркі на наступных выбарах. От каждого из нас зависит завтра будущее нашей страны. Как мы сегодня готовы проснуться утром и выстроить это будущее. Ольга Чамаданова навучылася займаць крэсла, дзе раней сядзелі мужчыны. Яна палкоўнік і ведае мову сілавікоў, як філолог ведае беларускую. Колькі здзекаў, палітых крывёй. Годзе гэтых пакут і знямогі, вызваляйся з няволі, іскра. А галоўнае, яна навучылася аб'ядноўвацца з жанчынамі. Як думаеце, ці зможа састарэлы Лукашенка такому трыасу прадстаяць? Найлепшыя падарункі для жанчын на 8 сакавіка – гэта не толькі клопат і пяшчота, не толькі кветкі і шампанскае, але і тое, што дапамагае выглядаць прывабна. Такі маленькі гаджет можа прынесці жанчыне вялікую асалоду, бо дзякуючы яму можна лёгка мяняць колер пазногцяў. І ўсё гэта без ацетону, лямпы і ўсяго за секунды. 400 колераў, якія можна зрабіць у любы час і ў любым месцы. Калі вы прачынаецеся раніцу і ідзяце на працу ў бэжавым касцюме, вы змяняеце колер пазногцяў на бэжавы. Увечары ідзяце на спаткання, на вас чырвоная сукенка, вы змяняеце колер пазногцяў на чырвоны. Як гэта працуе? Унутры пакрыцця для пазногцяў ёсць адмысловы слой, які змяняе колер пад уздзеяннем вельмі слабога электрычнага імпульсу. Яго немагчыма адчуць. Праз прыкладанне ў тэлефоне выбіраеце патрэбнае адценне. Прасцей кажучы, вы не перафарбоўваеце пазногці, а пераключаеце іх колер. Рабіць гэта можна колькі заўгодна разоў. У Злучаных Штатах навінку плануюць прадаваць па цане аднаго візіту ў манікюрны салон. Не заўсёды ёсць магчымасць зрабіць манікюр, бо дорага або ў салон складана трапіць. А гэтая прылада мае рэальнае скарыстанне па-спраўднаму інавацыйнае. Сёлета да Беларусі навінка яшчэ не дойдзе. А як вы думаеце, ці зробіцца ў будучым гэтая прылада ідэальным падарункам для нашых жанчын? Калі вы не адзначаеце 8 сакавіка, то 9 свята тых, хто ўмее знаходзіць незвычайнае ў паўсядзённым. Дзень людзей з нестандартным мысленнем. На гэтым развітваюся. З вами была Ольга Старасціна. Да сустрэчы ў будучыні.